хлопцы попільнуть овечек, а я трохи посплю. Ну і хитрий же ти, Симонка, посплю. Спать ми так само вміємо, а от овечок пасвіть, дик б ні вам не згубилася. Хлопці, як ти йди сюди? Стой, хто йде? Ды свае ж, свае. Вам, во, Янка і Симонка, маці харчы перадала. А то ж побеглі і забыліся ўзяць перакуску. А яна, во, які смачны хлеб спякла. Ажно голова кружыцца, гэткі пах. Во, дякуй. Не припадем цяпер, хлопцы. А наш Симон ужо храпіць сабе, як пшаніцу прадаўшы. Ну і пастух з яго, усіх авечак погубляў бы. Погубляў бы, а мы навошта не дазволім. Ну, ешце, хлопцы, ешце. Ды сябруку свайму перадайце вінаград. Ягоная маці дала. Ды глядзіце ж, самі не з'ешце, пакуль ваш сябра спіць. Дядька Андрей, а мне? Мне нічога не перадавалі? Табе, а вось жа ледь не забыўся. Табе маці перадала во смачны, ды гэткі вялікі тоўсты блін, накрапаны нейкім там смакоцем унутры. Ды наказала, каб з сябрукамі падзяліўся. Пахне як... Добра, хлопцы, праведаў вас, гасцінцы перадаў, пайду. Што гэта? Што гэта, хлопцы? Што гэта, дядька Андрей? Зверху быццам. Хлопцы, яна ж з неба, гэтая музыка. Чуеш, Симонка, чуеш? Пачынаецца ўжо дзіва нейкае ў небе. Что? Где? Как? Не спите, бяжите в Вифлеем. Там Сын Божий народился, Иисус Христос наш Збавца. Бяжите, не спите, бяжите. Ды куды ж бегчы? Дзе наш збаўца? Где? У які Бог бегче? В Вифлеем спяшайтеся. Чакайце, а авечкі? Яны ж збягуцца. Ды бяжыце ўжо, бяжыце, я павартую вашых авечак. Добрым людям щастя і долю. Мы вітаем вас на гэтым полі. Скажите, хлопцы малойцы, ці далёка до Вифлеему? Да не, ужо недалёка. Вунь, там, за пагоркам, уже Вифлеем. Ну так, зорка спинілася і якраз стала. Панове, треба спяшацца. З гэтымі адважнымі хлопцамі добра пагаманіць. Яны мне таксама падабаюцца. Але нас чакае Вифлеем. Трэба спяшацца, панове. А падарункі ў нас на пагатове? Трымаем іх у руках, каб не марудзіць там, а з годнасцю паднесці нашы дары. Ну во, яны з падарункамі, а мы? Што вам падорам таму немаўлятку? Конечно, эти дядьки богатые, вуник пригожа апранутые, а мы? А што вы? Чым вы, хлопцы, горшыя за гэтых багатых дастойнікаў? Падарыце, што маеце? Ты, Янка, падары свой смачны хлеб, які табе маці спякла. Ты, Симонка. А я ведаю, уже ведаю. Я подарую ему виноград, який ты, дядька Андрей, мне принес. Кажуть, сок винограда вельми корисный. А ты, Пилипка, что подаришь дитятку? Я подарую ему свою камизельку, ягоную мати, ахинею и немовлятка, и ему будет тепленько. Пабеглі ўжо, а то разгаварыліся. Куды ж вы гэта, шаноўныя, сабраліся, а? Ці далёкая дарога вас чакае? Да не, ужо недалёкая. У Вифлеем спяшаемся, там нарадзіўся. Разгаварыўся, нейкі ён дзіўный, не кажи яму нічога. Да мы так, прибяжимся трохи, а то замерзли уже тут. Пошли, побегли. Ага, пробяжимся, замерзли. Ранее яны не замерзали, а цяпер яны замерзли. Проверим.
О, шановная сям'я святая, дазвольце прывітаць вас ад шчырага сэрца. Але што вы хочаце, людзі добрыя? Выбачайце, Марыя вельмі стомленая. Не можам у вас годна прыняць, самі бачыць. Ішлі мы здалёк, як нам зорка показала. Каб прывітаць вас, каб пакланіцца таму, да каго зоры на небе паказваюць шлях. Прими золото, нехай оно годно зяет на твоей королевской короне. Прими наш збаўца міра, няхай ягоны водар суправаджае твой шлях. Приймі ладу, нехай молитви людей для тебе завсёды узносяться, як духмяний дим від його. А вось і знаёмыя хлопцы малойцы прыбеглі. Ён таксама хоча прывітаць нашага збаўцу. Прыміце ад нас хлеб, ён смачны, яго маці спякла. Виноград прийміте, ён корисний. Дети сок з яго любять, а дорослые вино. А я камізельку свою нес, каб согреть немовлятка. Да той недобрый человек украл ее у меня. Что? Я? Кто посмел? Ды куды ж ён падзеўся? Який недобрий той чоловік, як він змог такой. Дякую вам, добрі люди. Усім вам велике дякую від усіх нас. Дякуй, дорогі! Ви принесли нам радость. За подарунки і за ваше щире серце найперш дякую. Разом з подарунками ви принесли нам своє чуле серце, самое коштовне для нас. Вось, от мяне і от усіх нас. Над землею зяє